25 чэрвеня ў Брусэлі адбудзецца трэцяе пасяджэнне кансультатыўнай групы Беларусь-Еўрапейскі звяз. Чым з'яўляецца кансультатыўная група? Гэта пастаянна дзейны механізм для абмеркавання той сітуацыі, у якой апынулася наша краіна і апынулася наша грамадства. Гэта магчымасць данесці беларускай дэлегацыі інфармацыю пра тое, што адбываецца в наших краінах у самых розных кірунках. Мы гаворым тут і пра палітычную працу, мы тут гаворым і пра пагрозу незалежнасці, пра палітычных зняволеных, мы гаворым пра стан беларускіх медыа, мы гаворым пра праваабарончую дзейнасць, таксама пра маладзёвыя ініцыятывы, якія важныя таксама для грамадзянскай супольнасці Беларусі. З еўрапейскага боку ў сустрэчы ўдзельнічае служба знешніх дзеянняў, якая з'яўляецца галоўнай знешнепалітычнай структурай Еўрапейскай камісіі, камісарыят па ўнутраных справах, які адказвае за пытанні міграцыі, а таксама камісарыят па добрасуседству, па пашырэнню еўрапейскага звязу. Таксама некаторыя іншыя структуры, напрыклад, Еўрапейская рада, прадстаўленая там як галоўны палітычны орган еўрапейскіх структур. Што мы будзем абмяркоўваць? Гэта рэпрэсіі супраць беларусаў, гэта стан палітычных зняволеных, а гэта пагроза нашай незалежнасці, суверэнітэту Беларусі з боку Расіі. Гэта саўдзел Лукашэнкі ў агрэсіі, расійскай агрэсіі супраць Украіны. Да сёння рэжым пастаянна нарошчвае свой удзел не толькі як саўдзельнік агрэсіі, не толькі як пастаўшчык пэўных паслугаў ці ўзбраення для расійскіх ваенных, але таксама як і актыўны актар у тым, каб пагражаць еўрапейскім суседзям Беларусі, Украіне, у тым ліку з выкарыстаннем ядзернай зброі. Мы таксама будзем абмяркоўваць стратэгію 25 года. Вельмі важна для нашых партнёраў разумець, якім чынам будзе выбудоўвацца наша дзейнасць напярэдадні гэтай важнай палітычнай кампаніі 25 года. Мы хочам быць упэўнены ў тым, што наша дзейнасць будзе актыўнай, што яна сапраўды паўплывае на гэты працэс. Болей за тое, мы павінны скарыстацца гэтай магчымасць, каб падкрэсліць легітымнасць дэмакратычных сіл і каб падкрэсліць адначасова нелегітымнасць Лукашэнкі і яго залежнасць ад Расіі. Парадак дня сустрэчы ўключае таксама абмеркаванне пытанняў стратэгічных камунікацый паміж еўрапейскім звязам і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, а таксама міграцыйную праблематыку, якая становіцца для нас усіх вельмі блізкай тэмай, закранае кожнага з нас, хто вымушана з'ехаў з Беларусі, але таксама закранае і мільёны беларусаў, якія жывуць у самой нашай краіне. Гэта і пытанні візавай палітыкі, тое, што можна зрабіць для палягчэння гэтых працэдур, каб беларусы захоўвалі магчымасць перамяшчацца, ездзіць у еўрапейскі звяз. Тое, што тычыцца праблематыкі беларусаў за мяжой, канешне, для нас вельмі важна вырашаць праблемы з легалізацыяй. І тут мы бачым, што сітуацыя застаецца досыць складанай. Тым не менш, мы ў прадстаўніцтве па замежных справах аб'яднана-пераходнага кабінета зараз вырашаем пытанне пра стварэнне міграцыйна-консульскай службы, якая будзе адзіным цэнтрам для таго, каб акумуляваць інфармацыю па міграцыйных праблемах беларусаў у самых розных краінах і не толькі ў еўрапейскім звязе, і таксама выпрацоўваць рашэнні, камунікаваць з нацыянальнымі ўрадамі у самім еўрапейскім звязе, з цэнтральнымі еўрапейскімі структурамі, а таксама са Злучанымі Штатамі, Великабрытаніяй, Канадай, з усімі тымі іншымі краінамі, дзе беларусы сутыкаюцца з гэтымі праблемамі. І гэта тая самая тэма, якую мы таксама будзем прадстаўляць еўрапейскім партнёрам для іх разгляду, для таго, каб мы атрымалі неабходную палітычную, дыпламатычную, арганізацыйную падтрымку. Канешне, кансультатыўная група, як пастаянна дзейны механізм, не з'яўляецца адзіным месцам, дзе мы рэалізуем свае адносіны з еўрапейскім звязам. Кожны з дэлегатаў, які ўдзельнічае ў такой сустрэчы, выходзіць з перамовай з канкрэтнымі задачамі, з канкрэтнымі кантактамі, з якімі можна абмяркоўваць ужо выкананне гэтых самых задач. Маецца на ўвазе менавіта прадстаўнікоў еўрапейскіх структур. Пасля гэта мы пачынаем працу над рэалізацыяй гэтых ідэй, што мы можам разам зрабіць. Пачынаецца ўсё, канешне, з камунікацый. Пачынаецца з прызнання таго, што ёсць праблема, з абмеркавання таго, якія могуць быць варыянты вырашэння гэтых праблем. Гэта і супольныя мерапрыемствы, гэта і супольныя дзеянні, гэта і падтрымка для канкрэтных ініцыятыў. Мы падкрэсліваем, што нам патрэбная падтрымка у нашай барацьбе за незалежнасць Беларусі, за вызваленне Беларусі ад дыктатуры. Нам патрэбная падтрымка міжнароднай супольнасці. І ў гэтым сэнсе еўрапейскія партнёры для нас з'яўляюцца крытычна важнымі, бо беларуская праблематыка гэта найперш еўрапейская праблема, бо мы з'яўляемся часткай еўрапейскай сям'і.